Як аскандаліўся былы сілавік? Чаму апраўдваецца Святлана Ціханаўская і што вядома пра жахлівую знаходку ў цэнтры Магілёва? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. План перамога скончыўся скандалам, альбо дзіўная прыдумка былых сілавікоў. Хутка адбудуцца так званыя выбары ў каардынацыйную раду беларускай апазіцыі. Галасаваць на іх можна праз мабільны дадатак і пажадана толькі, калі чалавек знаходзіцца за мяжою. Інакш будуць вялікія праблемы, бо лукашэнкаўцы лічаць каардынацыйную раду экстрэмісцкім фарміраваннем. Літаральна учора следчыя пахваліліся, што на ўсіх кандыдатаў завялі крыміналкі і будуць адбіраць у іх кватэры і іншую маёмасць, якая засталася ў Беларусі. Адпаведна, калі сілавікі даведаюцца, што чалавек меў нейкае дачыненне да гэтых выбараў, хоць вылучаўся, а хоць і проста галасаваў, яго таксама чакае крымінальная адказнасць. Агулам жа ў каардынацыйную раду вылучаюцца больш за 250 кандыдатаў з ліку беларускіх апазіцыйных палітыкаў і актывістаў. У тым ліку і з арганізацыі экс-сілавікоў «Байпол», якой кіруе былы падпалкоўнік-губазік Александр Азараў. Байполаўцы вядомыя публікацыямі зліваў размоваў сілавікоў, а таксама планам перамога. Ідэя гэтага плана — збор людзей, гатовых да рашучых дзеянняў супраць улады. Прасцей кажучы, зарэгіструйся праз Тэлеграм і чакай, калі прыйдзе час дзейнічаць. Па словах байполаўцаў, у плане перамога зарэгістраваліся больш за 200 тысяч беларусаў. Лукашэнкаўскія сілавікі пра гэты план таксама ведаюць. Яны даўно абвясцілі гэтую ініцыятыву экстрэмісцкім фарміраваннем і проста за рэгістрацыю ў ёй адпраўляюць людзей у калонію. І вось учора уначы усім людзям, хто хоць некалі запускаў чат-бот плана перамога, прыйшлі заклікі галасаваць на выбарах у каардынацыйную раду і падтрымаць на іх прадстаўнікоў байпола. Мы пацікавіліся у Александра Азарова, а што гэта было? Можа, нейкі збой? Але той спакойна пацвердзіў: ды не, рассылка не фэйкавая, а бот плана перамога арыгінальны. Выглядае, што Азараў увогуле не бачыць ніякай праблемы ў гэтай сітуацыі, бо пасля ён напісаў, цытата: «Мы рэгулярна праводзім рассылку. Чаго так усе нашы хейтары перапалохаліся? Павылазілі з усіх шчылін і пырскаюць слінай». Канец цытаты. Праўда, праблемы ў гэтай сітуацыі, мякка кажучы, відавочныя. Па-першае, вакол плана перамога гучала шмат пафасных словаў. Гэта збор народнага антылукашэнкаўскага апалчэння. Усе яго падрабязнасці трымаюцца ў сакрэце. Ён прадугледжвае нейкія таямнічыя стратэгічныя аперацыі і гэтак далей. А ў выніку Азараў выкарыстаў гэты план перамога тупа ў сваіх асабістых інтарэсах. Па-другое, гэта чыста тэхнічны момант. Нават калі вы раней чысцілі тэлеграм-боты, выдаляючы з імі перапіску, то яны могуць дасылаць вам паведамленні. То бок паведамленне, атрыманае ад плана перамога, прыйшло нават тым, хто даўно пачысціў свой тэлефон. І гэта можа стварыць абсалютна рэальную небяспеку, калі гэтую рассылку пабачыць нехта непажаданы. Гэты сюрпрыз ад Александра Азарова ўжо пракаментавала Святлана Ціханаўская. Яна сцвярджае, што рассылка не была ўзгодненая ні з яе офісам, ні з аб'яднаным пераходным кабінетам. Ціханаўская заявіла, цытата, што гэта злоўжыванне, якое можа паставіць пад пагрозу людзей унутры краіны. І цяпер Азараў пазбаўлены доступу да чат-боту плана перамога да высвятлення ўсіх абставінаў. Жахлівая знаходка ў цэнтры Магілёва. Пад зямлёй знайшлі тысячы чалавечых костак. Рабочыя закопвалі катлаван побач з мясцовай бальніцай і раптам выявілі мноства чалавечых парэшткаў. Агулам у зямлі было больш за 3,5 тысячы фрагментаў. Гэта чалавечыя рэбры, чарапы, сківіцы, якія належаць як мінімум 124 асобам. Эксперты ўжо пачалі разбірацца, і першасныя высновы такія. Даўнасць гэтага пахавання складае больш за 70 гадоў, прычым на некаторых парэштках былі выяўленыя сляды ампутацыі. Праўда, што канкрэтна гэта за пахаванне і хто былі гэтыя людзі, пакуль невядома. Яшчэ адну страшную знаходку адкапалі ў Будакашалёўскім раёне. Проста ў двары лецішча знайшлі шкілет. Але гэтая гісторыя аказалася трагічнай і камічнай адначасова. Высветлілася, што шкілет закапалі яшчэ ў 99-м годзе, а належаў ён маладому мужчыну. Таксама знайшлі і таго, хто яго закопваў. Разглядаюць і крымінал, але ж папярэдняя версія падзей пакуль наступная. Гамяльчук сустрэў каля вясковай крамы нейкага небараку, якому не было дзе жыць. Працы той таксама не меў.
Мужчыны разгаварыліся, выпілі, і Гамяльчук запрасіў свайго новага знаёмага працягнуць гутарку на ўчастку, дзе той будаваў лецішча. Так і зрабілі. А пасля госць нечакана проста памёр у будаўнічым вагончыку. Гаспадар, які раней ужо меў 2 судзімасці, спалохаўся, што цяпер на яго павесяць забойства, і не прыдумаў нічога лепшага, чым закапаць цела госця проста ў агародзе. Знайшлі яго, як бачым, толькі праз чвэрцьстагоддзя. Наколькі гэтая гісторыя праўдзівая, цяпер высвятляюць следчыя. 2 мінскім падлеткам пагражае аж да 6 гадоў калоніі. Але што такога яны зрабілі? Аказалася, што парачка 15гадовых хлопцаў падчас пакатушак на самакатах спынілася ля вечнага агню на плошчы Перамогі. Ад няма чаго рабіць, падлеткі пакідалі ў агонь жуйкі, паперкі і іншае дробнае смецце. Ну а пасля паехалі далей. Вось толькі скончылася ўсё кепска. Праз камеры відэаназірання малых адшукала міліцыя, і цяпер сілавікі з гонарам пішуць пра апаганьванне святыні і затрыманне злачынцаў. На падлеткаў завялі крыміналку за злоснае хуліганства, а пакаранне за такое ад хіміі да 6 гадоў калоніі. Толькі учора Лукашенко разносіў дзяржкантроль за шматлікія непатрэбныя праверкі беларускіх прадпрыемстваў. А ўжо сёння гэтае ведомства вырашыла пахваліцца барацьбой з лукашэнкаўскімі апанентамі. Кіраўнік камітэта дзяржкантролю Герасімаў заявіў, што за 23 год завялі аж 80 крымінальных спраў за фінансаванне экстрэмісцкай і тэрарыстычнай дзейнасці. У перакладзе на чалавечую мову гэта значыць за данаты незалежным медыа, апазіцыі і палку Каліноўскага. Для разумення, у 22 годзе такіх спраў было ўсяго толькі 11, то бок у 8 разоў менш. Акрамя таго, хваліцца Герасімаў, органы дзяржкантролю ў 23 годзе нібыта выявілі некалькі дзясяткаў прыватных кампаній, уласнікі, кіраўнікі і супрацоўнікі якіх, цытата, бралі актыўны ўдзел у разгойдаванні сацыяльна-палітычнай абстаноўкі. Па выніках завялі аж 42 крымінальныя справы, але колькасць фігурантаў сілавік не назваў. Дарэчы, яшчэ крыху пра Лукашэнку. Нягледзячы на ўсе спачуванні пасля гібелі іранскага прэзідэнта, на пахаванне свайго сябра Лукашенка вырашыў не ехаць. Замест сябе ён адправіў у Іран міністра замежных спраў Алейніка. Беларускі чыноўнік ужо прыбыў у Тэгеран, дзе прыняў удзел у цырымоніі развітання з нябожчыка. Замест матэматыкі у бальніцу. У звычайнай мінскай школе нумар 132 двое шасцікласнікаў вырашылі збегчы з урокаў. Прагульшчыкі выскачылі з акна прыбіральні на другім паверсе школы, і адзін прызямліўся нармальна, а вось другі не вельмі. Ён атрымаў адкрыты пералом нагі, і ў выніку давялося выклікаць медыкаў, і цяпер школьнік знаходзіцца ў бальніцы. Беларускіх сілавікоў прымушаюць маліцца колбе з зямлёй. І гэта не жарт, а сучасная беларуская рэчаіснасць. Рэч у тым, што лукашэнкаўцы прыдумалі рэлігійна-патрыятычную акцыю і запусцілі ўсебеларускі хросны ход. Цытата: «Каб увекавечыць памяць і асвяціць духоўны подзвіг савецкага народа ў справе вялікай перамогі». Праўда, мерапрыемства атрымалася дзіўным. Як заўважыла выданне «Флагшток», гэты хросны ход не пайшоў па ўсёй Беларусі, а размножыўся, прайшоўшы адначасова ў некалькіх гарадах розных абласцей. Да таго ж, на гэтым хросным ходзе святары носяць не хрысціянскія рэліквіі, як, напрыклад, мошчы святых, а капсулы зямлёй і моляцца над імі. Сцвярджаецца, што тая зямля сабраная з воінскіх пахаванняў, але нават калі і так, гэта наўрад ці робіць зямлю прадметам культу для хрысціянскіх вернікаў. Цікава таксама і тое, што амаль усе раёнкі паведамляюць пра падзею з цытатай паслання мітрапаліта Веніаміна. Гучыць яна так: «Хросны ход, кажучы армейскай мовай, гэта воінскі марш-кідок па ўсіх абласцях Беларусі». Канец цытаты. Непрыемная гісторыя адбылася пад Гомелем. Там знайшлі амаль 30 трупаў, але гаворка не пра людзей, а пра ланяў. Амаль 4 дзясяткі жывёлаў трымалі ў вялікім вальеры, і вось аднойчы раніцай гаспадары ўбачылі жудасную карціну. 27 ланяў ляжалі ў крыві, яшчэ 2 кудысьці зніклі. Прычым вальер знаходзіўся пад кругласуткавай аховай егеру, але ж яны нічога не заўважылі. Папярэдняя версія здарэння такая: крывавую дыверсію, магчыма, зладзілі рысі. Хутчэй за ўсё, гэта была цэлая сям'я драпежнікаў. На думку спецыялістаў, такім чынам дарослыя рысі вучылі сваіх рысянятаў паляванню.
У Беларусі мог бы стаяць помнік Лукашэнку як вялікаму нацыянальнаму лідару. Такую думку выказаў былы вядучы АНТ Іван Падрэз у інтэрв'ю для перадачы Белсата, шчыра кажучы. На думку Падрэза, Лукашенка здзейсніў каласальную памылку, прывязаўшы Беларусь да Расіі, і зрабіў ён гэта праз свае амбіцыі, калі ў 90-е лічыў, што можа замяніць Ельцына. Але ж Падрэз падкрэслівае, пасля прыходу Пуціна Лукашенка змог ухіліцца ад паўнавартаснага зліцця Беларусі з Расіі і страты незалежнасці, а цяпер і ухіліцца от полновартостного удела в войне. Если бы он выбрал правильную стратегию, он бы уже ушел красиво на пенсию, сидел бы в своей резиденции в Шклове, и, возможно, ему даже поставили бы памятник как великому национальному лидеру. А в Беларуси бы проходили демократические реформы и референдум о вступлении в ЕС уже. Возможно, он бы уже прошел бы, и эти бы процессы начались. Но он почему-то выбрал еще порулить. Это вопрос исключительно выбора между параноидальной одержимостью властью и реально осознанием, ощущением себя государственным деятелем. Он выбрал диктатуру, он выбрал себя, а не государство. Потому что если бы он выбрал государство, он бы сделал так. Но и при этом в учебниках истории потом бы остался великим отцом нации. А в итоге, выбрав себя и выбрав диктатуру, он останется черной страницей и позорищем. Но это его выбор. Шакуючы прысуд за каментары, гіганцкі тэрмін далі пенсіянеру з Ляхавічаў. 68-гадовага Барыса Вітко вінавацілі аж па 7 артыкулах крымінальнага кодексу, сярод якіх і абраза Лукашэнкі, і паклёп на яго, а таксама распальванне варожасці і заклікі да санкцый. Прычынай такіх сур'ёзных абвінавачванняў сталі каментары мужчыны ў тэлеграм-чатах. У выніку суд вынес вырак. Пенсіянеру далі 7 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму і аж 12 000 рублёў штрафу. Вы, напэўна, будзеце смяяцца, але беларускія аўтобусы ізноў даюць чаду. Цяпер задыміліся аж 2 мазы і абодва ў Мінску. У іх заклінавала генератары. У першым выпадку, каб пазбегнуць узгарання, кіроўца скарыстаўся вогнетушителем. У другім аўтобусе спрацавала аўтаматычная сістэма пажаратушэння. На шчасце, у абодвух выпадках абышлося без пацярпелых ці ахвяр. А пад Бабруйскам шукаюць метэарыт. Ён упаў яшчэ ў самым пачатку мая, але ж яго кавалкі пакуль так і не змаглі знайсці. Вядома, што яны мусяць быць недзе ў раёне 4 мясцовых вёсачак, таму спецыялісты просяць дапамогі. Маўляў, калі раптам хто ўбачыць камяні, якія выглядаюць неяк вось так, то дайце ведаць у мінскі планетарый. Гэта будзе вельмі каштоўная знаходка для вучоных. Узнагароды, праўда, не абяцаюць, але ж у выніку метэарыт назавуць у гонар найбліжэйшай да месца яго падзення вёскі. Такая традыцыя. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.